26 чэрвеня – дзень вызвалення Віцебска. У абласным цэнтры ушанавалі памяць тых, хто аддаў жыццё за незалежнасць краіны. Віцебск прыме абласны фестываль прадстаўнікоў вёскі дажынкі. Старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў паабяцаў, што гэта адбудзецца праз 3 гады. Беларуская пракуратура адзначае 95-годдзе. У прафесійнае свята заслужаныя ўзнагароды і віншаванні чакалі і пракурораў Віцебскай вобласці. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. 26 чэрвеня – дзень вызвалення Віцебска. Менавіта ў гэты дзень, у 1944 годзе, Віцебск быў вызвалены ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. З нагоды 73-й гадавіны падзеі да мемарыяльнага комплексу ў гонар савецкіх воінаў партызаны-падпольшчыкаў на плошчы Перамогі усклалі вянкі і кветкі прадстаўнікі гарадской і абласной уладаў на чале са старшынёй Віцебскага аблвыканкама Мікалаем Шарснёвым. Да вечнага агню прынеслі кветкі жыхары мірнага Віцебска, прадстаўнікі устаноў і грамадскіх арганізацый, моладзь. Мы помним подвиг нашего советского народа, благодаря которому мы живем, радуемся жизни в свободной Беларуси. Для нас является честью то, что мы стоим на посту №1 города Витебска. Віцебску ў 2020 годзе прыме абласны фестываль прадстаўнікоў вёскі дажынкі. Пра гэта заявіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас святочнага сходу і ўзнагароджвання лаўрэату прэміі «Віцебчанін года», прымеркаваных да Дня горада. Такога падарунка абласны цэнтр чакаў даўно. Народ ждет подарков. Город многое делает действительно для того, чтобы жизнь в городе была лучше, чтобы жили люди более счастливо, чтобы жизнь была более интересной. Какой подарок хотелось бы преподнести от облсполкома? Вы знаете, я проанализировал, ведь бюджетом области мы участвуем во многих абсолютно социальных проектах города Витебска. Но все это растворяется, к сожалению, в рутине будничных дней, и выделить что-то глобальное, что вот именно это от области жителям города Витебска, вроде бы и не скажешь. Поэтому хотелось бы, объединив бюджеты областной и городской, что-то сделать значимое для города Витебска, для жителей, чтобы люди сказали спасибо. Мы можем в городе Витебске провести огромнейший праздник тружеников села Дажинки. І хоць навіна стала сенсацыйнай, але галоўнай падзеяй з'явілася ўшанаванне віцеблян, якія ўнеслі значны ўклад у развіццё горада. Віктор Праліш пазнаёміўся з лаўрэатамі ганаровага звання «Віцебчанін года». На сцену летнего амфитеатра запрошены 10 человек, лауреаты звания «Віцебчанін года». У номинации «Меценат года» отзначены кіраўнікі 2 прадпрыемстваў – «Віцебскія пад'ёмнікі» и завод радыёдэталяў. Прадпрыемствы не толькі зарекомендовали себе як эканамічна паспяховыя, але і вызначыліся падтрымкай тых, хто мае ў ёй патрэбу. Мы активно участвуем в различных проектах города. Сегодня мы строим храм Дмитрия Солонского, православный храм. Самостоятельно нас никто не принуждает, при этом участвуем в различных проектах социальных по детским садам, школам. На сцену летнего амфитеатра выходили тыя, хто ўнёс значны ўклад у сацыяльна-эканамічнае, навукова-тэхнічнае і культурнае развіццё Віцебска. Гэта прадстаўнікі сферы адукацыі, прамысловасці, культуры, спорту. Нашы выбітныя віцябляне, алімпійскі чэмпіён па скачках на батуце ў Рыё-дэ-Жанэйра Уладзіслаў Ганчароў і яго трэнер Вольга Уласава на цырымоніі адсутнічалі. Знакаміты настаўнік і яго выхаванец рыхтуюцца адстойваць гонар краіны і роднага Віцебска на Кубку свету. Землякі жадаюць ім новых перамог і ўзнагародзілі ў номинации «Падзея года». А вот звание «Віцебчанін года» у номинации «Проект года» удостоены директор приватного предприемства Олег Ткачук за открытие адзінага ў Беларусі прадпрыемства по выпуску гандлёвага и холодильного абсталявання и директор професійна-тэхнічнага колледжа машинабудавання імя Шмырова Татьяна Трушаніна за пашырэнне и укараненне программы по энергосберажэнню ў колледжы. У номинации «Громадское признание» отзначены ветеран Великой Отчинной войны Александр Александрович Соловьев и педагог Центра додатковой адукации детей и молоди, кіраўнік узорного аматорского коллективу «Альтанка» Миколай Радзівонаў. Абодва ўзнагароджаны за шматгадовую и плённую работу по творчым развитии детей и молоди.
Действительно почетное это звание, потому что за 22 года моей работы я как бы показал городу, показал людям, что я стремлюсь поднять культуру этого города, вырастить новое поколение, проявить свой талант, в смысле, для воспитания этого поколения. Дэбют года ўзялі прадстаўнікі адукацыі. Настаўніца матэматыкі 31-й школы Наталья Шчаглова удостоена звання віцебчанін года за выкарыстанне на занятках перадавых тэхналогій і сучасных метадаў навучання. І студэнт ВДТУ Александр Пруднікаў. Ён распрацаваў праграмнае забеспячэнне бібліятэка параўнання 3D-мадэлі, якое дазваляе спрошчана праводзіць параўнанне рэальнай мадэлі і камп'ютарнай графікі. Это неожиданно, также это и приятно, что вот признали мою работу на таком высоком уровне. Урачыстасці з нагоды Дня Віцебска працягнуў святочны канцэрт з днём нараджэння любімы горад. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Аўтапрабег і выстава рэтра-аўтамабілю, спаборніцтвы па кросфіце, конкурс на самага высокага чалавека, прадстаўленне клубу гістарычнай рэканструкцыі, фотавыставы, малюнкі на асфальце, спектаклі моладзевых тэатраў. Віцебск адзначыў свой 1043 дзень нараджэння. Народныя гулянні разгарнуліся на дзесятках пляцоўках горада. Пра самыя яркія моманты свята ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Иж, Планета-3, ГАЗ-21, Волга и нават Победа М-20. Уникальные модели мотоциклов и автомобилей советских часов представили на площади Перамоги коллекционеры и авторестаураторы. ЗАЗ-965, 69-го года выпуска. Было их очень много, сейчас еще много. Просто интересно. Вот ребенку очень нравится кататься на ней. Современная на машину похожа, а это почти как на тракторе ездить. Каля 50 адзінак машин з розных куткоў Беларусі па традыцыі на дзень горада былі задзейнічаны ў аўтапрабегу і выставе рэтра-аўтамабіляў. Леонид Кузнецов прывёз з Оршы сваю победу 1949 года выпуску. Арыгінальны экспанат, пафарбаваны ў колер дзяржаўнага сцяга, адразу прыцягнуў увагу віцеблян. Я сам по профессии техник-механик, знаю с закрытыми глазами все. Вот. Ну, поэтому она на ходу у меня едет, и едет неплохо. Люди охотно фотографовались на фоне ретро-машин. У многих возникало ожидание докрануться и зазирнуть внутрь. Кожная деталь, дробязь вертали в эпоху СССР. Вот у меня, например, как «Волга» белая, это мечта 70-х. У меня там лежит и свидетельство пилота, оригинал, все удостоверения, значки, награды. Ну, как бы все это реконструкция, это понятно. Но СССРовская мелочь, пачка Беломора канала, портсигар авиационный, вымпел, то есть все навеяно именно духом СССР. Это очень здорово, интересно, что вот люди такие модели сохранили. И просто вот увидел свою модель, да, такая ностальгия. Тут же на площі Перамоги свята ладила гарадская газета «Віцбіча», якая азначае свой дзень нараджэння. Удзячныя чытачы прыйшлі павіншаваць любімае выданне. Да віншавання долучыліся і калегі са Смаленска. У віцебскай газеты са смаленскімі губернскімі ведамасцямі заключана пагадненне аб супрацоўніцтве. Госці спецыяльна завіталі на свята, каб бліжэй пазнаёміцца з горадом. Ощущение города такое же, когда ты находишься в Смоленске. Во-вторых, это люди, журналисты, просто простые граждане. Очень тепло, очень душевно, очень по-семейному проходит праздник. Сумаваць не давялося нікому. Можна было паўдзельнічаць у конкурсе на самага высокага чалавека імя Фёдора Махнова, альбо далучыцца да конкурсу малюнкаў на асфальце і прысвяціць свае работы любімаму Віцебску. Забаўлялі і ўздымалі настрой самадзейныя творчыя калектывы горада. Мы со своим коллективом Рамонки танцуем танец Тарантелла. Мы хотим от всего коллектива поздравить всех жителей нашего города. А вось удзельнікі патрыятычнага клуба нагадалі, як Віцебск летам 1944 года вызвалялі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Разам з калегамі з Мінска, Магілёва, Смаленска і Пскова яны ўзгадалі адзін з ваенных эпізодаў аршанскай наступальнай аперацыі, у ходзе якой і быў вызвалены Віцебск. Дэманстрацыя подзвігу Блахіна, які выратаваў адзіны мост праз заходнюю дзвіну, у іх выкананні выглядала праўдзіва і ўнушальна. Сваю ролю сыгралі спецэфекты і майстэрства удзельнікаў баявога шоу. Эмоции настоящей войны. Вы знаете, вот тогда только понимаешь, как это было страшно, как это было переживательно. Действительно, вот эти сложные, тяжелые годы, которые пережила наша страна. Апошняе віншаванне з 1043-м днём нараджэння Віцебск прыняў падмірную кананаду. Калі неба над дзвіной упрыгожылі залпы салюту, і сотні гараджан маглі загадаць жаданні, якія абавязкова спраўдзяцца. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Беларуская прокуратура адзначае 95-годдзе. Яна была заснавана 26 чэрвеня 1922 года і сёння займае важнае месца ў сістэме праваахоўных органаў краіны. У прафесійнае свята заслужаныя ўзнагароды і віншаванні чакалі і пракурораў Віцебскай вобласці. Ва ўрачыстай абстаноўцы намеснік старшыня аблвыканкама Геннадзь Грэбнеў павіншаваў служыцеляў закона з юбілеем, падзякаваў ім за службу, пажадаў мужна стаяць на варце правапарадку і берагчы прававыя асновы дзяржавы і грамадства. Становление и развитие системы прокуратуры неразрывно связано с нашей историей нашей страны. Белорусская прокуратура определила свою роль и принципы функционирования в современном государственном механизме. На протяжении долгого и трудного пути работники прокуратуры служат Отечеству, укрепляя веру в закон и справедливость. Главная ценность – это люди, которые честно и бескорыстно стоят на страже интересов своего народа, достойно продолжают лучшие традиции нашей прокуратуры. Прокуратура – это главный надзорный орган. Глава государства и в целом государство, и парламент нас наделили большими полномочиями. Самое главное – достойно их исполнять. Я думаю, что прокуроры Витебщины никогда не подводили и не подведут того доверия и того статуса, который у нас есть, и не опозорят погоны, не опозорят ту форму, которую мы носим. Прафесійнае свята прокурорскіх работнікаў Беларусі заснавана ў канцы 90-х указам прэзідэнта. Сёння, як і шмат гадоў таму, гэтыя людзі працягваюць сачыць за выкананнем законаў на ўсіх узроўнях. Самымі важнымі задачамі для іх былі і застаюцца барацьба за правы чалавека і абарона законных інтарэсаў дзяржавы. Віцебск прыняў народна-патрыятычную акцыю Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі «Мы разам». Галоўнымі героямі маштабнага мерапрыемства, якое праходзіла на плошчы Перамогі, сталі працоўныя дынастыі прадпрыемстваў і арганізацыі Віцебска. Гонарам абласнога цэнтра стала сям'я Лагуновых з віцебскіх дываноў, дынастыя Гарэлавых з віцебскага мясакамбіната, сям'я Арлоўскіх з Віцебскводаканала. Агульны стаж работы на прадпрыемствах складае ад 80 до 300 гадоў. Акрамя таго, былі азначаны і працоўныя настаўнікі, якія выхавалі не одно пакаленне адданых сваёй прафесіі спецыялістаў. Сегодня мы чествуем здесь и человека труда, трудовые династии, наших наставников, которые сегодня воспитывают молодых рабочих. Это, наверное, самое главное, что мы отмечаем людей, которые вносят достойный вклад в развитие нашей области, города Витебска и нашей страны. Народна-патрыятычная акцыя «Мы разам» завяршылася канцэртам, у якім прынялі ўдзел зоркі беларускай эстрады, а таксама фіналісты прафсаюзнага конкурсу «Новыя імёны Беларусі». На гэтым наш выпуск завершаны. Партнёр добрага надвор'я – газета «Витьбише». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витьбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў, днём у асобных раёнах магчымы ападкі, кароткачасовыя дажджы, магчыма навальніца. Вецер заходні 5-10 метраў за секунду, парывамі да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 8-13, максімальная днём 18-23. У Віцебску пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў, днём магчымы ападкі, кароткачасовы дождж. Вецер заходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 9-11, днём 18-20 тепла.